Чарговая ініцыятыва Александра Лукашэнкі для ўмацавання працоўнай дысцыпліны была імгненна падхопленая ўладнай вертыкаллю. Попросите Хренина, поручение мое ему передайте, всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу. Цяпер міністру абароны Віктору Хрэніну давядзецца займацца не толькі ваеннымі справамі, але і селянамі-нядбайламі, якія кепска працуюць у сельскай гаспадарцы. В лес. З гэтай нагодай днямі палкаводец правёў селектарную нараду. Мы сегодня с вами подведем итог по выполнению поручения главы государства, сборочной кампании, ну и, конечно же, выявление работников, которые недобросовестно относятся к своим обязанностям. Як бачым, працоўная дысцыпліна ў краіне выходзіць на новыя вышыні. Магчыма, Александр Григорьевич, які недавно сцвярджаў, что на тым баку белорусско-украинской мяжи Вчерашние механизаторы и рабочие люди, которые не все и стрелять умеют. пераканаўся ў іх эфектыўнасці як камбатантаў і цяпер хоча ўзмацніць беларускае войска за кошт механізатараў Віцебшчыны і іншых рэгіёнаў. Люди закончились. Але незразумела застаецца правая прырода загаду дыктатара. Згодна з Канстытуцыяй, указы і распараджэнні прэзідэнта не павінны супярэчыць законам, а паводле закона аб нарматыўных правовых актах новыя абавязкі для грамадзян вводзяцца не вуснай рэплікай на нарадзе, а правовым актам установленай формы. Всех туда, кто не выполнит поручение. Это мой приказ. Для звычайных работнікаў працоўны кодекс у якасці дысцыплінарных спагнанняў прадугледжвае за ўвагу, вымову, пазбаўлення стымулюючых выплат і ў пэўных выпадках звальнення. Накіравання ў войска сярод іх няма. Не умеешь гайки крутить, будешь помощником, будешь подносить снаряды. Зрэшты, нормы права ніколі не спынялі дыктатара і ягоную вертыкаль. У такой сістэме закон як дышаль, куды ўлада паверне, туды ён і спрацуе.